Припинок. Санта-Бремор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст галоўзабеспячэнне. Прыпынак. Брэст галоўзабеспячэнне. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Белтрансойл. Аўтобус рухаецца па маршруту нумар 55В. Прыпынак. Белтрансойл. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Гефест кварц. Прыпынак. Гефест кварц. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Кацін-бор. Прыпынак. Кацін-бор. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Інка-фуд. Прыпынак. Інка-фуд. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Знешштранс. Прыпынак. Знешштранс. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Дуброўка. Прыпынак. Дуброўка. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Завод бытавая хімія. Прыпынак. Завод бытавая хімія. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Лысая гара. Прыпынак. Лысая гара. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Беларуская. Прыпынак. Беларуская. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Аэродромная. Прыпынак. Аэродромная. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зубачова. Паважаныя пасажыры, не забывайце своечасова аплачваць праезд. Разавыя праязныя білеты можна набыць у вадзіцеля. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не праводзіцца. Прыпынак. Зубачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Коледж гандлю. Прыпынак. Коледж гандлю. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Брэст заходні. Прыпынак. Брэст заходні. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Коледж гандлю. Прыпынак. Коледж гандлю. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Зубачова. Прыпынак. Зубачова. Асцярожна, дзверы зачыняецца. Наступны прыпынак. Крэпасць.
Припинок. Крепость. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Музей чыгуначной техніки. Припинок. Музей чыгуначной техніки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Теплоцентраль. Припинок. Теплоцентраль. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Інтурист. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Інтурист. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. ЦУМ. Припинок. ЦУМ. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Бульвар Шевченки. Припинок. Бульвар Шевченки. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Варшавское шаша. Припинок. Варшавское шаша. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Махновича. Поважаныя пассажиры, не забывайте своечасова оплачивать проезд. Разовые проездные билеты можно набыть у водителя. Продаж ажыццяўляецца толькі на прыпынках. Падчас кантролю продаж не проводится. Припинок. Махновича. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Колесника. Припинок. Колесника. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Кольцевая. Припинок. Кольцевая. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. 4-й форт. Припинок. 4-й форт. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Микрорайон Паўднёвы. Припинок. Микрорайон Паўднёвы. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Машинобудівничий завод. Припинок. Машинобудівничий завод. Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Припинок. Завод «Цветотрон». Осторожно, двери зачиняються. Наступний припинок. Завод «Цветотрон». Канцавы. Припинок. Падрыхтуйце прыездныя дакументы для кантролю. Выхад будзе праводзіцца праз пярэднія дзверы. Припинок. Завод «Цветотрон». Канцавы. Припинок.